Учорашняе выказванне Лукашенко мне наадварот падаецца, што яны кажуць аб тым, што перамовы з амерыканцамі, некае пагадненне з амерыканцамі яму важней, чым Мадура. Яго ён не з ім ён уже неяк так маральна развітаўся. Таму я думаю, што гэта не паўплывае на той трэк і на тую накіраванасць перамоў. Тая сітуацыя, якая ёсць вакол Венесуэлы, мне падаецца, можа быць нават да лепшага. Таму што учора тое, што там ці пазаўчора, заўчора тое, што было агучана, што тая ўлада, якая засталася ў Венесуэле, выпусціла там больш 800 палітычных вязняў. Гэта якраз такі таксама сігнал і на фоне таго, што адбываецца ў Іране. Я мяркую, што гэта все наадварот спрыяе таму, што раз там для амерыканскага адміністрацыі так как бы важна вызваленне палітычных вязняў, то значыць рэжым Лукашенко пойдзе на вызваленне палітычных вязняў дзеля таго, каб выйсці на максімальна магчымае паразуменне і максімальныя там выгоды для сябе ад нейкага супрацоўніцтва з адміністрацыяй ЗША.